Вітаю, мае сябры! Сёння, як і абяцала, пазнаёмімся з яшчэ адной гісторыяй з кнігі Олега Грушэцкага «Краіна вымярэння». І называецца наша казачная гісторыя «Каляндар». Спадзяюся, вы ўжо ведаеце і разумееце, што такое дзень. А ці ведаеце, што такое тыдзень? А што такое месяц, год? Напэўна, вы мяркуеце, што дзень пачынаецца тады, калі вы прачынаецеся ўранку, а заканчваецца ўвечары, калі вы кладзецеся спаць і засынаеце. Але гэта зусім не так. Насамрэч, дзень трохі даўжэйшы, чым вы мяркуеце, і пачынаецца ўжо тады, калі вы моцна спіце, хаця за акном у той жа час зусім не светла, а яшчэ вельмі цёмна. І канчаецца ён пазней, чым вы засняце о 12 гадзіне ночы. А вось пасля 12 гадзіны новы дзень і пачынаецца. І калі вы абуджаецеся зранку, новы дзень на самай справе ўжо даўно распачаўся. У тыдні 7 дзён. Першы дзень тыдня пачынаецца з панядзелка. Калі дзеці пасля выходных ідуць хто ў садок, а хто ў школу. За панядзелкам настае аўторак, а за ім серада, а далей чацвер і пятніца. Потым субота, з якой у многіх пачынаюцца выходныя. І апошні дзень тыдня нядзеля. Калі міне 4 з лішкам тыдні, вось гэта і будзе месяц. А 12 месяцаў утвараюць цэлы год. Кожны месяц мае сваю назву: студзень, люты, сакавік, красавік, май, чэрвень, ліпень, жнівень, верасень, кастрычнік, лістапад, снежань. Пачынаецца год са студзеня. Напэўна, вы адзначалі свята Новага года з упрыгожанай ялінкай і падарункамі. Вось і нашы звяры ў лесе яго таксама святкавалі. Гарэзніцы вавёркі адшукалі роўненькую, гусценькую ялінку. Сабралі ў лесе самыя прыгожыя шышкі, размалявалі іх у розныя колеры і павесілі на яе. Ліска зрабіла каляровыя гірлянды на елачку, а Ляня прывезла поўныя санкі рознакаляровых шарыкаў. Зайка прынёс для ўпрыгожвання ярка-памяранцавай морквы. Вожык яшчэ задоўга да свята перадаў яблычкаў, а пан Міхал, гэта мядзведзь, бочачку ліпавага мёду, каб звярам было чым салодкім папіць гарбаты. Весела было, карагоды вадзілі, песні спявалі, гулялі, забаўляліся, кідаліся снежкамі, ляпілі снежную бабу, каталіся на замёрзлай сажалцы, на каньках, на лыжах і на санках з гары. А потым пілі гарачую гарбату з духмяным чаборам і мішкавым мёдам. Праўда, сам вожык і пан Міхал не прыйшлі. Вожыку з яго кароткімі ножкамі холадна бегаць па снезе, і ножкі малыя, і жывоцік мерзне. Вось і кладзецца ён спаць на ўсю зіму. Спіць цэлую зіму і мядзведзь у сваім берлагу. Хоць і футра яго цёплае, але гэтаму здаравяку столькі ежы патрэбна. Узімку пад снегам столькі не раздабудзеш. Вось і спіць ён да самай вясны усю сцюдзёную пару. Дарэчы, першы месяц года таму так і называецца студзень, бо студзёны ён, зіма на двары, сцюжа. А за ім яшчэ адзін халодны месяц ідзе люты. Прыйдзе люты, спытае, хто як абуты. Віхры ды мяцелі ў лютым наляцелі. Маразы бываюць у ім моцныя, лютыя. Затое ён і самы кароткі месяц у годзе. У ім толькі альбо 28, альбо 29 дзён. У той жа час, як іншыя месяцы маюць 30 ці 31. А пасля халоднай зімы прыходзіць вясна. Прырода пакрасе абуджаецца, дрэвы пачынаюць сок пускаць. І назва ў першага месяца вясны адпаведная – сакавік. Сакавік дрэвам сок пускае. Але ён жа і адзін з самых капрызных месяцаў.
Сакавік часам снегам сее, а часам сонцам грэе. Надвор'е ў ім такое, што і не адгадаеш, ці сонце выгляне ў аконца, ці снег ізноў на дварэ намяце. А то, можа, і ўвогуле парасон давядзецца з сабою браць. На дрэвах набухаюць пупышкі, распускаюцца першыя кветкі. На галінах дрэў заліваюцца жаваранкі, радасным спевам вітаючы цёплыя сонечныя дні. Усё квітнее і красуе. Гэта прыйшоў месяц красавік. Звініць капеш, растае апошні снег, і красавіцкі ручай зямлю будзіць. І вось ужо палі і лугі пакрыты духмянай зялёнай травою. Гэта самы цёплы і прыгожы месяц вясны настаў. Май. Яшчэ ён мае іншую назву травень. Вельмі прыгожа на зялёным дыване палёў глядзяцца рознакаляровыя кветкі. Асабліва пад мілагучныя спевы птушак, якія таксама радуюцца гэтай прыгажосці. Прыйшоў травень на палі, заспявалі салаўі. Праўда, бывае і май капрызны, не заўсёды цяплом балуе. Май зямлю грэе, а сіверам вее, то бок халодным ветрам. Але ж збольшага з ім прыходзіць сапраўднае, цёплае, вясновае надвор'е. Нарэшце і доўгачаканае лета прыйшло. На змену вясне самая пекная пара. Час адпачынкаў, гульняў, забаў, якія аднолькава любяць і дарослыя, і дзеці. Можна ў вёску паехаць да бабулі ці выбрацца ў лес. Там ужо ягады зачырванелі, сулі, цуніцы, малінкі. Гэта настаў першы месяц лета. Месяц, які носіць назву чэрвень. Ён жа звычайна і самы дажджлівы месяц лета. А ў лесе, апроч ягад, з'яўляюцца першыя падбярозавікі, маслякі, сыраежкі, баравікі. Палі пакрыты каляровымі кветкамі, цвіце ліпа, і пчолы лятаюць, збіраючы мёд. Той самы ліпавы, які мішка звярам перадаў на зіму. Гэта месяц ліпень надышоў. Добры час выбрацца да вады, на возера, пазагараць. Ліпень пякучы, але даручы. А за ім прыходзіць і самы спякотны месяц, час збору ўраджаю, час жніва. Адпаведную і назву мае гэты месяц – жнівень. Кожная хата ў жніўні багата. Што ў полі ўродзіць, жнівень знаходзіць. Земляробы ў вёсцы працуюць на жніве, збіраюць спелае збожжа. А вы набіраецеся сіл да наступнага навучальнага года, адпачываеце на свежым паветры каля вады, або ў падарожжы, падмацоўваецеся вітамінамі, спелай садавінай ды гароднінай. За летам прыходзіць восень, залатая пара. Недзе на лугах заквітнеў прыгожы кветкамі верас. І першы месяц восені так прыгожа завецца верасень. Вакацыі скончаны, дзеці вяртаюцца хто ў садок, а хто і ў школу. Па новыя веды, каб са свежымі сіламі плённа ўзяцца за вучобу і радаваць бацькоў і настаўнікаў добрымі адзнакамі. Палі, травы і дрэвы чароўна перафарбоўваюцца ў жоўты, аранжавы і чырвоныя колеры. Верасень да нас прыходзіць, травы, дрэвы ён залоціць. Гэта ж і апошні час, калі можна яшчэ парадавацца цеплыні з надыходам бабінага лета ў канцы месяца. А на працягу другога месяца восені сяляне апрацоўваюць сабраны лён. Яго чэшуць, трэплюць, і пры гэтым ляціць ападае кастрыца. І месяц той называецца кастрычнік. Час, калі многія птушкі адлятаюць у вырай. Кастрычнік ходзіць па краю, ды гоніць птушак з гаю. А яшчэ клёны стаяць у гэты месяц у чырвонай лістоце, нібы кастры гараць. У наступным жа месяцы ападае тое лісце з клёнаў і ліп, і з іншых дрэў, таму і месяц называецца лістапад. За акном сумна і маркотна. Лістапад на двары, забудь гульні да пары. Дажджы і халодны вецер зрывае не толькі апошнія лісце з дрэў, але і не даюць выйсці пагуляць на вуліцу з сябрамі.
Таму самы час пачытаць добрую кніжку, асабліва, калі яна добра ілюстравана. І вы не заўважыце, як хутка прабяжыць час. Вось і мінула восень. Лісцё асыпалася з дрэў, і на змену восені надыходзіць зіма. Выпаў першы снег і пакрыў белым дываном палі, атуліў пушыстымі шапкамі верхавіны і кроны дрэў. Гэта ўступіў у свае правы снежань, першы месяц зімы і апошні месяц года. Снежань зямлю грудзіць, хаты студзіць. Наступіў час снежных забаў. Набліжаецца дзень, калі ўсе дзеці чакаюць сюрпрызаў і прэзентаў. Усе рыхтуюць падарункі для сваіх родных, блізкіх і сяброў. Набліжаюцца каляды і Новы год. Снежань зіму пачынае, а год сканчае. Бо 31 снежня апоўначы год завяршаецца, а на змену яму прыходзіць новы. Цікава, што ён прынясе нам? Напэўна, шмат радасці і новыя незабыўныя прыгоды, якія даруе нам кожная пара года. І зіма, і вясна, і лета, і восень. Вось такое прыгожае апісанне нашых пораў года у паважанага Олега Леонидовича. Я хожу вам сказаць вялікі дзякуй і чакаю вас на канале «Казки на канапе». І яшчэ раз хочу напомніць, што мы з вами знаёміліся з цудоўнай пазнавальнай кнігай Олега Грушэцкага, якая называецца «Краіна вымярэння». Да пабачэння, да новых сустрэч!